Усередину. А великая голова повинна быть? Служили не столько для того, как погуляться з ними, для забави, колькі яны выконвалі ахоўную функцію. Яны дапамагалі гаспадару там набыць нейкі дабрабыт, здароўе ці нешта іншае. Кожная лялька выконвала сваю ролю у хаце. Тую лялечку, якую мы робім, яна называецца лялька-падарожніца. Яе звычайна рабіла маці свайму сыну, альбо жонка мужу, альбо зараз можна і дзяўчына свайму хлопцу ці знаёмаму, рабілі, выпраўляючы ў дарогу. Значит, рабіла маці сыну, альбо жонка мужу, выпраўляючы дарогу, каб тому спрыяла удача у дарозе. У торбачку, у такі мешочак невялічкі, які вы бачылі, у яго клалі звычайна збожжа, альбо нейкую крупу, ці нешта можна зямлю з-пад свайго парога, са сваёй хаты. Чаму збожжа крупу? Для таго, каб уладальнік гэтай лялькі па дарозе не галадаў, каб у дарозе ён не меў такую патрэбу, не памёр з голаду. Бо раней гэта было актуальна. Чаму? Чаму актуальна? Таму што раней выпраўляліся, калі ўжо хадзілі ў доўгі шлях, то гэта магло быць і да Кіева там пешкі. Але зараз, што можа быць зараз? Вот як я бачу гэтую ляльку? Яна можа быць просто такім от аберэгам, зараз што актуальна? Чалавек, які выбірае там дарогу, да, можна пакласці ў машыну. Па-першае, перад лабавым шклом, на переднюю панельку, каб яна ахоўвала ўладальніка машыны, да, каб ворагі на ягоным шляху не з'яўляліся, каб не шкодзілі нейкія там злодзеі. Яна можа быць такім от анёлам-абаронцам, гэтая лялечка. І вельмі важна, калі вы яе робіце, рабіце яе са станоўчымі эмоцыямі, з пазітыўнымі. Чаму я от кажу, не рэжце, не рвіце, бо раней лічылась, што калі ты рвеш, значит ты рвеш нешта ў сваім лёсе, у сваім жыцці, нешта разрываеш, альбо вузлы завязваеш. Таму непажадана рабіць яе з вузламі і непажадана рваць нітку. Просто адной ніткай замотваеце, як сонца ідзе, по кругу правой рукой ад сябе замотваеце яе. Вот, яна такая невялічка, яе можна ў кішэню пакласць, можна пакласці ў торбу, выпраўляючы ў дарогу. В прынцыпе, это все, што я сказала, і да. Вельмі важна, каб вам самім было добра ад таго, што вы робіце, каб вам самім гэта прыносіла нейкае задавальненне. І ўжо натуральна яна прынесе добро тому чалавеку, каму вы яе падаеце. Меня еще интересуют такие обережные куклы, как Десятиручка, как лихоманки, лиходейки. Вот, очень много обережных кукол. Вот, просто я сам этим увлекаюсь. Правда, я увлекаюсь индейскими оберегами, вот уже 3 года. И есть переплетение культуры и скульптуры, то есть вот то, что я чем занимаюсь, это плетение ловцов снов. Вот, в славянской культуре тоже были такие обереги. Вот я хочу узнать о них еще тоже поподробнее, как это плетется, как они работают. Вот, то есть в самом еще пока начале, но это очень интересно. И чем больше узнаешь, тем хочется туда больше нырнуть. Любая вещь, сделанная руками, с хорошими, с добрыми намерениями для определенного человека, вот это уже является сама по своей сущности оберегом.